40 літраў імуннай плазмы антиковід-19 са 124 нарыхтаваных Брэсцкая абласная станцыя пералівання крыві ўжо перадала установам аховы здароўя горада. Строга па заяўках патрэбы пацыента ў плазме вырашаецца на кансіліуме. Яна прызначаецца хворым з цяжкімі і сярэдне цяжкімі формамі пнеўманіі. Доноры, которые отбираются для заготовки плазмы иммунной антиковид-19, проходят очень строгое обследование. Кроме определенных требований, которые предъявляются всем донорам, донорам для данного вида плазмы необходимо, чтобы у них было документальное подтверждение, что они перенесли инфекцию COVID-19, и чтобы с момента их клинического выздоровления и последнего лабораторного отрицательного анализа прошло не менее 15 дней. Алгарытм праходжання працэдуры здачы імуннай плазмы антиковід-19 звычайны, як і для ўсіх донараў. Анкета здача аналізаў крыві ў клінічнай лабараторыі. Дадаецца толькі колькасны тэст на імунаглібуліны G. Ён дапамагае вызначыць, ці дастаткова антыцел у патэнцыйнага донара. Далей агляд у трансфузіёлага, традыцыйны донарскі сняданак і аддзяленне загатоўкі плазмы. Сдаю с 2010 года. Начинал просто с крови. Потом перевелся на плазму. Желание помогать людям. 29-гадовы Ігор Страбко перахварэў на COVID-19. Тады ж вырашыў, яго плазма можа дапамагчы іншым пераадолець небяспечны вірус. Перачакаў дапушчальныя тэрміны і адправіўся на станцыю пералівання крыві. Гэта ўжо другая здача донара. Все проходит безболезненно. На самочувствие не влияет. То есть чувствую себя хорошо. Пасля забору на працягу гадзіны плазма змяшчаецца ў спецыяльную маразільную установку, дзе знаходзіцца пры мінус 60 градусах, а потым перамяшчаецца ў звычайную маразільную камеру і ўжо на наступны дзень у аддзяленне карантинизации. Мы ее можем выдавать только в случае патогенредукции. Это высокотехнологическая методика, которая основана на том, что уничтожаются все остаточные лейкоциты, бактерии, вирусы, паразиты, грибки. То есть это в мире вообще технология у нас именно Миросол, то есть в мире она признана одной из самых лучших по всем параметрам. Каб стаць донарам, па-першае, неабходны медыцынскія паказанні, але ж галоўнае жаданне і усведамленне таго, што твая плазма ці кроў можа выратаваць чыё-небудзь жыццё. Софія Бережная, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».